Другая кніга цароў, раздзел 1. Сталася ж па смерці Саула, што Давід вярнуўся па перамозе над Амалекам і спыніўся на 2 дні ў Сіклазе. А на 3-й дзень з'явіўся нейкі чалавек з лагера Саула у падзёртым адзенні і з пасыпанай пылам галавой. І ён, калі падышоў да Давіда, упаў на твар свой і пакланіўся да зямлі. І Давід спытаўся ў яго: «Адкуль ты прыйшоў?» Ён адказаў яму: «Я ўцёк з лагера ізраільскага». І сказаў яму Давід: «Што ж сталася? Скажы мне». Ён кажа: «Людзі паўцякалі з мест сабою, і многія з народа, упаўшы, загінулі. Таксама Саул і сын яго Йонатан загінулі». І спытаўся Давід у юнака, які яму расказваў: «Адкуль ты ведаеш, што памёр Саул і сын яго Йонатан?» І юнак, які прынёс яму гэтую вестку, сказаў: «Я выпадкова ўзышоў на гару Гельбоя, і Саул ляжаў на сваёй дзідзе, і ўжо коннікі і калясніцы даганялі яго. І ён, аглянуўшыся і ўбачыўшы мяне, паклікаў мяне. І калі я яму адказаў: вось я, ён спытаўся ў мяне: хто ты? І я сказаў яму: я з амалекцаў. І ён сказаў мне: падыдзі да мяне і забі мяне, бо туга смяротная ахапіла мяне, але душа моя ўсё яшчэ ўва мне. І я падышоў да яго, забіў яго, бо ведаў, што не зможа ён жыць па сваім падзенні. І ўзяў я вінец з галавы яго і бранзалет з рукі яго і прынёс іх сюды, да цябе, гаспадара майго». Давід, схапіўшыся за шаты свае, раздзёр іх і ўсе людзі, якія былі з ім. І галасілі яны, і плакалі, і пасцілі аж да вечара дзеля Саула і дзеля Йонатана, сына яго, і дзеля народа Господа, і дзеля дома Ізраіля, бо яны загінулі ад меча. І сказаў Давід юнаку, які аб гэтым паведаміў яму: «Адкуль ты?» Ён адказаў: «Я сын чалавека, прыбыльца з Амалека». І сказаў яму Давід: «Як ты адважыўся падняць руку сваю, каб забіць намашчэнца Господава?» Дык Давід, паклікаўшы аднаго з юнакоў, загадаў: «Падыдзі і забі яго». І той ударыў яго, і ён памёр. І сказаў яму Давід: «Кроў твая на галаву тваю, бо сказанае табою сведчыла супраць цябе, калі ты казаў: я забіў намашчэнца Господавага». А Давід аплакаў Саула і сына яго Йонатана гэтым жалобным галашэннем. І загадаў, каб навучылі сыноў Юды гімну луку, як і было запісана ў кнізе справядлівага. І сказаў ён: «Слаўныя твае, Ізраілю, загінулі на гарах тваіх. Як жа маглі загінуць такія мужныя? Не расказвайце гэтага ў Геце і не абвяшчайце аб гэтым на вуліцах Аскалона, каб часам не узвесяліліся за гэтага дочкі філістынскія, каб не радаваліся дочкі неабрэзаных. Горы Гельбоя, хай не спадзе на вас ані раса, ані дождж, і хай не будзе ў вас палёў урадлівых, бо там апаганены шчыт мужных, шчыт Саула, быццам не быў ён памазаны алеем. Без крыві забітых, без тлушчу мужных, лук Йонатана ніколі не вяртаўся назад, і меч Саула не вяртаўся дарма. Саула і Йонатана, што любілі адзін аднаго і жылі ў згодзе, смерць таксама не разлучыла іх, хутчэйшых з арлоў і дужэйшых за львоў. Дочкі ізраільскія, плачце дзеля Саула, які апранаў вас у раскошныя пурпуровыя шаты, які даваў залатыя аздабленні для ўпрыгожвання вашага. Як жа маглі згінуць у баі такія мужныя? Йонатан забіты на ўзгорках тваіх. О, як шкадую цябе, брат мой Йонатан, ты быў мне вельмі дарагі. Любоў твая была для мяне даражэй за любоў жаночую. Як палеглі героі, і загінула зброя баявая».